Пятница 16 траўня на Белсаце навіны, коротко пра галоўнае. У Могилёве мужчына напаў на міліцыянта з ножом, а пазней уцёк з месца злачынства. Міністэрства ўнутраных справаў абвесціла план перахоп, аднак затрымаць нападніка не ўдалося. Уцякаючы ад пагоні, ён не даў рады кіраванню, сутыкнуўся з іншым аўтамабілем і загінуў. На мужчыну пасмяротна завялі крымінальную справу па факце замаху на забойства міліцыянта. Паведамляецца, што яе пад асабісты кантроль узяў кіраўнік МУС Іван Кубракоў. Напад на інспектара міліцыі адбыўся ў адной з магілёўскіх кватэраў, куды ён выехаў на сямейна-побытавы канфлікт. У памяшканні знаходзіўся 61-гадовы мужчына, які дастаў нож з кішэні і ударыў міліцыянта ў жывот. Адзначаецца, што рана аказалася неглыбокая, жыццю сілавіка нічога не пагражае. У Мінску адбыліся затрыманні работнікаў еўрагандлю кампаніі, якая валодае сеткаю крамаў «Еўраопт». Пра гэта паведамляе наша Ніва са спасылкаю на відавочцаў падзеі. Паводле выдання 15 сакавіка ў офіс кампаніі імаверна прыйшлі працаўнікі дэпартаменту фінансавых расследаванняў. Пасля ператрусу яны ўзялі пад арышт усіх топ-менеджераў еўрагандлю. Пры гэтым работнікі на ніжэйшых пасадах засталіся на волі. Затрыманні прайшлі на фоне крызісу згародненую, выкліканага лукашэнкаўскую палітыку і стрымлівання цэнаў. Дастаўцам стала нявыгадна прадаваць тавар у айчынныя крамы, таму леташні ўраджай пайшоў на экспарт, а запасы часта прадукцыю не таварнага выгляду прапануюць беларусам. Расія не зацікаўленая ў кампрамісах і імкнецца працягваць вайну да капітуляцыі Украіны. Такую выснову зрабілі аналітыкі Інстытуту вывучэння вайны, прааналізаваўшы хаду падзею вакол мірных перамоваў у Стамбуле. Без аптымізму ацаніў гэтую сустрэчу і дзяржаўны сакратар ЗША Марк Рубіў. Шчыра кажучы, на гэты момант, думаю, цалкам зразумела, што адзіны спосаб дамагчыся прарыву – гэта сустрэча паміж прэзідэнтам Трампам і прэзідэнтам Пуціным. Каб дабіцца прарыву ў гэтым пытанні, спатрэбіцца такі ўзровень узаемадзеяння. Я не думаю, што адбудзецца нешта прадуктыўнае, пакуль яны не пачнуць вельмі адкрытай і беспасярэдняй размовы, якую, як я ведаю, прэзідэнт Трамп гатовы правесці. Паводле медыю перамовы Украіны і Расіі ў Стамбуле маюць адбыцца сёння. Удзел у іх возьмуць таксама прадстаўнікі Турцыі. Чакаюць у Стамбуле і дзяржаўнага сакратара ЗША Марка Рубіў ды пасланніка амерыканскага прэзідэнта Стыва Уіткафа. Адбыўся пажар на Светлагорскім цэлюлозна-кардонным камбінаце. Працаўнікі Міністэрства надзвычайных сітуацый, якія прыбылі на месца інцыдэнту, пабачылі задымленне ў драўляна-падрыхтоўчым цэху. Паводле прэс-службы МНС у памяшканні загарэлася драніца. У выніку пажару ніхто не пацярпеў, прычыны інцыдэнту высвятляюцца. А ў Докшыцкім раёне на Віцебшчыне гарэў вытворчы цэх торфаперапрацоўчага заводу. У выніку парыву гідраўлічнага шлангу разлілася і загарэлася аліва. Персанал заводу даў рады з агнём да прыбыцця падраздзяленняў МНС. У Беларусі ўпершыню выпусцяць інвестыцыйныя манеты з каштоўных металаў на айчынных магутнасцях. Такімі планамі падзяліўся старшыня Нацыянальнага банку Роман Галоўченко. В силу разных причин, конечно, подавляющее большинство заказов до настоящего времени размещалось в иностранных государствах. Когда-то это были и недружественные, и дружественные, сейчас только в дружественных. Но, тем не менее, здесь тоже присутствует необходимость импортозамещения. Выпуск манету плануюць наладзіць на гомельскім ювелірным заводзе «Крышталь» ужо сёлета. Але дзеля запуску вытворчасці там спатрэбіцца мадэрнізацыя абсталявання. Паводле Галоўчынкі, попыт на інвестыцыйныя манеты ў Беларусі высокі, бо яны лічацца стабільным актывам. У швейцарскім Базелі прайшоў другі паўфінал конкурсу «Еўрабачання». Гледачы вылучылі 10 фіналістаў, у лік якіх трапілі артысты з суседніх Літвы і Латвіі. Не абышлося без канфліктаў. Ізраільская спявачка Ювалі Рафаэль зазнала ціск з боку прапалестынскіх гледачоў. Яны асвісталі канкурсантку падчас рэпетыцыі паўфіналу. А ў момант параду выступоўцаў чалавек з палестынскую сімволіку паказаў артыстцы пагрозлівы жэст перарэзанага горла. Нягледзячы на прэсінг, Рафаэль прайшла ў фінал конкурсу, што адбудзецца 17 траўня. У ім выступяць выканаўцы 20 краінаў. Сёлетнімі фаварытамі букмекеры называюць Швецыю і Эстонію.
Заахвочваю подписываться на наши социальные сетки, калі гэта для вас бяспечна, а таксама долучацца да праграмы «Аб'ектыў» о 19 гадзіне. Я на гэтым з вами развітваюся. Беражыце сябе і да сустрэчы.